Прывітанне, сябры. Наша Беларусь цудоўная, прыгожая краіна. Але мы з вами часта наракаем на клімат у нашых шыротах. Як бывае, кажуць пра нашу краіну, нават крыху абразліва, краіна вечна зялёных памідораў. Ці у нашай краіне толькі адзін месяц лета, астатнія 11 гэта восень ці зіма. Хаця на сённяшні дзень ужо наша паветра часам і тропікамі падыхае. Аднак ёсць прылада, якая можа ўратаваць нас і ад празмернай сонечнай гарачыні, і ад дажджу, і нават ад снегу. Гэта парасон. Дарэчы, гэтае слова прыйшло да нас з французскай мовы, у якім яно гучыць як парасоль, а літаральна як заслона ад сонца. Але ў нашай мове соль – гэта сонца, сонейка. Таму мы крыху перайначылі гэтае слова, і з парасолі атрымаўся парасон. Беражыце сябе, даражэнькія, і хавайцеся пад парасонам ад халодных дажджоў, хаця, канешне, пад летнім грыбным дожджыкам так і хочацца адкінуць яго ў бок. Да сустрэчы, сябры, усяго вам добрага.